Здароў! Сёння мы пагутарым пра нашу вялікую і неабдымную Беларусь. Межы ўсе закрытыя. Каранавірус бушуе ўсюды, а ў Беларусі яго ўжо перамаглі. Таму можна смела, а самае галоўнае, у масачках узяць і паехаць вандраваць па краіне. Я неправільна апрануў, так? Ну, клас. Сёння мы вам раскажам, як трапіць у Косово і не трапіць у чорны спіс Сербіі, атрымаць свой палац і не заплаціць падаткі. Ну, амаль. А таксама, як не памерці ад мёрзкага драпежніка. Паехалі! А, ну і таксама мяне завуць Алексей. Наш невялікі топ распачынае горад Косова і Косаўскі палац. Палац меў 12 вежаў, ну, адну на кожны месяц году. І больш чым за 100 пакояў. Прадказальна, калі яго падпалілі партызаны ў 1943 годзе, гарэў ён, паводле легенды, каля 10 дзён. Дупа лаўняная, што? А слуп дыму ад пажару працягваўся некалькі тыдняў. Цікавы факт. Палац пабудаваны так, каб можна было даглядаць маёнтах Касцюшкі. Гэта той самы нацыянальны герой Беларусі, Польшчы і ЗША. Косаўскі палац пабудаваны на тэрасе з выглядам на зялёны луг. Нават гледзячы на тое, што палац ужо даўно разбураны, усё роўна ён уражвае сваёй велічынёй і прыгажосцю. А улічваючы тое, што з 2008 па 2018 год там прайшла рэканструкцыя, цяпер гэта, ну, проста прыгажосць. Нясвіжскі замак. Адзін з лепшых фактэцый Вялікага княства Літоўскага. Нясвіжскі палацава-паркавы комплекс з разнастайнай архітэктурай і самым буйным ландшафтным паркам найпрыгажэйшая і адна з самых папулярных мясцін у Беларусі. Пасля таго, як у 1918 годзе расійскія войскі разрабавалі Нясвіжскі палац, настаў перыяд вялікага заняпаду. Амаль паўстагоддзя радзівілы не жылі ў сваёй рэзідэнцыі. І толькі ў 1865 годзе Марыя Радзівіл прыехала паглядзець, што стала з іх рэзідэнцыяй. У сваіх мемуарах яна пісала: «Калі я прыбыла ў замак, я знайшла сапраўдны заняпад. Нават і рвы, што ў яго акружалі, былі поўныя смецця так, што зраўняліся з валамі. Замак быў зусім нежылы. Дахі былі дзіравыя, паўсюдь цякла вада. Некалькі столляў упалі, іншыя ледзь трымаліся. Дваравы брук быў сарваны ў многіх месцах, і ўсё танула ў неверагоднай гразі. Але, нягледзячы на гэта, я бачыла, што замак можна аднавіць». І ўсё ж такі аднавілі. Ладно, за работу! У 1993 годзе ўрад Рэспублікі Беларусь прыняў пастанову аб стварэнні музейнага комплексу Нясвіж. Быў распрацаваны і зацверджаны план рэстаўрацыі палаца. А 15 ліпеня 2005 году палац быў уключены ў спіс ЮНЕСКО. А цяпер з 2012 году кожны можа прыехаць і паглядзець на гэтую прыгажосць, пагуляць па паркавому комплексу і наведаць сам палац. Балота, мох. Гэта гідралагічны заказнік Рэспублікі Беларусь. Быў створаны, каб зберагчы ў натуральным стане тарфяна-балотны масіў. Нацягваем гумовыя боты і збіраем марошку. Тут мноства драпежнікаў, але паліваць на іх нельга. А вось што можна, дык гэта лавіць рыбу. Збіраем свае вудачкі, нацягваем боты і пайшлі лавіць. А, ну і таксама глядзець на нашу прыгажосць, а менавіта жывёл, ваўкоў, ліс, чорных буслоў і мноства яшчэ якіх жывёл. Шпацыр па таемных сцежках моцна зараджае цябе энергіяй, а таксама захоўвае шмат фотаздымкаў на тваёй флешке. Вы думаете, вас гэта не кранецца? Абавязкова кранецца. Вёска Мосар-Глыбіцкага раёну. Адзіная вёска ў Беларусі не петушчых. Я когда вырасту, хочу спиться и умереть от пьянки. Маральны цуд зрабіўся магчымым дзякуючы літоўскаму Юзефу
бульцы. На старасці гадоў ён перабраўся ў звычайную беларускую вёску і пачаў ёй займацца. Як толькі вы туды прыедзеце, вашыя вушкі пацешыць арган у касцёле Святой Ганны. Таксама вы зможаце палюбавацца сельскім ландшафтным дызайнам і патрогаць зноў жа такі за вуха страуса з фермы касцёлу. Гэтыя невялікія славутасці вельмі добра дапаўняюць ось гэтую усю турыстычную атмасферу. Навагрудскі замак гораду, як гэта было б не дзіўна, Навагрудку. Гэта невялікая траціна вежы на высокім пагорку. Менавіта ў гэтым замку калісьці каранаваўся першы князь Вялікага княства Літоўскага Міндоўг. Аднак штосьці магічна засталося ў гэтым пагорку да нашых часоў. Застанецца толькі дачакацца, калі першы прамень сонца праб'ецца праз аблокі, каб пачуць, што ты стаіш на алтары. Увогуле, калі казаць, то Навагрудак гэта нейкае месца сілы. У тутэйшых лясах ваяваў партызанскі атрад. Сюды проста хочацца прыехаць, сесці на ўзгорку і пачаць медытаваць. Дзякуй за прагляд, падпісвайцеся на канал годна, стаўце падабайкі і пішыце ў каментарах, а куды б вы яшчэ хацелі паехаць. Таксама вы можете паглядзець па падказкі відэа пра Купалу і пра БНР. Пакуль!